Лукашенко атрымаў трывожнае папярэджанне ад медыкаў. Суполка былых сілавікоў Белпол здабыла ўнутраныя дакументы беларускага міністэрства аховы здароўя, і аказалася, што намесніца міністра і галоўны дзяржаўны санітарны ўрач Беларусі Святлана Нячай накіравала ў адміністрацыю Лукашэнкі важную аналітычную запіску. У дакуменце пералічаныя высокія эпідэміялагічныя рызыкі, звязаныя з планавым прывозам пакістанскіх мігрантаў у Беларусь. Медыкі папярэджваюць, што такія работнікі могуць завесці да нас экзатычныя хваробы, у тым ліку і такія, як малярыя, ліхаманка дэнге, поліаміеліт і нават брушны тыф ці халера. Каб не рызыкаваць, Міністэрства аховы здароўя прапануе ўвесці прэвентыўныя меры. Напрыклад, абавязковае правядзенне лабараторных даследаванняў і вакцынацыю мігрантаў за кошт беларускага бюджэту. Прыводзяцца нават выдаткі. Згодна з разлікамі, медыцынскае абследаванне і вакцынацыя аднаго працоўнага мігранта абыдзецца беларусам у 460 рублёў. Такім чынам, калі прыедуць заяўленыя Лукашэнкам 150 тысяч пакістанцаў, то сукупныя дзяржаўныя выдаткі складуць 69 мільёнаў рублёў, ці прыкладна 23 мільёны даляраў. Адзначаецца, што да гэтай сумы неабходна дадаць яшчэ 300 тысяч беларускіх рублёў для закупкі расійскай вакцыны супраць адру.